Суди меня, Боже, и рассуди мою справу с народом безбожным. От людей криводушных и несправедливых збав меня, бо Ты, Бог мой, моя оборона. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан с вами. Дорогие браты и сестры, дорогие дорослые, конечно, дорогие детки, якія пришли на свою святую імшу, сардечна вас сёння усіх вітаю. Збираемся разом, каб пра супольную молитву адзначыць надыход ужо 5-й нядзелі Вялікага посту. Сёння мы таксама перажываем 3-й дзень наших парафіяльных великапостных рэкалекцый. Падчас гэтай святой імшы асаблівым чынам будзем маліцца за Паўла Жэкстрынь. Ён з'яўляецца міністрантам, правда, мне сказалі, дзе ён. Покажись, калі ласка, Павел, покажись сюды, каб усе цябе ўбачылі, бо ты герой сённяшняга дня, за цябе мы молімся. Павел адзначае 17-й дзень свайго нараджэння, сардэчна цябе віншуем, і таму будзем звяртацца да Пана Бога. Бо самы галоўны падарунак гэта заўсёды духоўны, молитва, а потым ужо матэрыяльныя, которые таксама могуць быць. Так вось нашым духоўным падарункам будзе молитва за Паўла, а таксама за ўсіх людзей, якія прычыніліся да яго выхавання. Будзем прасіць Пана Бога аб усіх неабходных Божых дарах і ласках асабіста для Паўла, каб у яго жыцці споўнілася Божая воля. А на пачатку святой літургіі перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Просим Тебе, Пане наш Боже, дапамажы нам жыць у той любові, якою полюбіў нас Твой Сын Езус Христус, аддаўшы Сябе за нас на смерць крыжовую, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя.
Читання книги пророка Езехииля. Так каже пан Бог: «Вось я открою могилы ваши, и выведу вас, народ мой, из могил ваших, и проведу вас в землю Израиля, и доведаетесь, что я, пан ваш, коли открою могилы ваши, и выведу вас, народе мой, из могил ваших, и вдохну в вас дух мой, и учиню, что будете жить и спочивать на землі вашей, и доведаетесь, что я, пан, сказал и зробил это, каже пан». Это Слово Божие. У Пана милосердность и откупление. У Пана милосердность и откупление. С глубины я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос, нехай Твои уши почують голос моих молитв. У Пана милосердность и откупление. Коли Ты, Пане, будешь зважать на беззаконие, кто ж витриває, Пане, али у Тебе пробачение, ка боялися Тебе. У Пана милосердность и откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слова. Душа моя чекає Пана, большим варта світання. У Пана милосердность и откупление, большим варта світання. Нехай Ізраїль чекає Пана, бо у Пана милосердность и щедрое у Його откупление. И Он откупит Израиль от усіх беззакония ягодных. У Пана милосердность и откупление. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, тыя ж, хто поступає поводле тела, Богу догадить не могуть. Вы ж не у теле, але у духу. Коли толькі Дух Божий живе у вас, коли ж хто Духа Христового не має, то не належить Йому. Коли ж у вас Христос, то тело мертвое з греху, а Дух має життя для справедливости. Коли ж Дух того, хто воскресив з мертвых Єзуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвых, оживить и ваше смиротное тело Духом Своим, який живе у вас. Это Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие, я воскресение и життя, каже пан, хто вірить у мене, не помре ніколи. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Читання святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тебе, Пане.
час сёстры паслалі сказаць Езусу: «Пане, той, каго ты любіш, хворы». Пачуўшы гэта, Езус сказаў: «Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай, каб Сын Чалавечы праславіўся праз яе». Езус жа любіў Марту, яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: «Пойдзем зноў у Юдэю». Прыйшоўшы, Езус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні ў магіле. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала Езусу: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым бы ты не папрасіў у Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што ўваскрэсне падчас уваскрэсення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я ўваскрэсенне і жыццё. Хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?» Яна адказала яму: «Так, пане, я веру, што ты Месія, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет». Езус глыбока ўзрушыўся і ўсхваляваўся ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Адказалі яму: «Пане, ідзі і паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго», а некаторыя з іх сказалі: «Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: «Адсуньце камень». Сястра памерлага Марта кажа яму: «Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр». Езус кажа ёй: «Ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую?» Тады адсунулі камень. А Езус узняў вочы і сказаў: «Ойча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне, але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў у мяне». І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі!» І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Езус кажа ім: «Развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць». Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Як і заўсёды, падчас нашых рэкалекцый запрашаю дзетак сюды, так з бакоў выйсці на сярэдзіну, можа, нашыя дарослыя трошкі саступіць і месца. Хадзіце, хадзіце сюды, каб вы мяне бачылі, каб не стаялі хлопцы, міністранты. Хадзіце смела, хадзіце сюды, і вось тут станем, каб вы бачылі тое, што я вам хачу паказаць і расказаць. Ходите, ходите, давайте, не бойтесь, не бойтесь. Тут ничего страшного не будет. Все собрались? Все меня бачат, чуют? Ну то поехали. Сегодня мы переживаем 3-й день наших парафіяльных рэкалекцый. И вот я вам на эту святую імшу принес нечто такое. Як вы думаете, а что это такое? Что это за бутелька и что это за вадкость, жидкость? Вода. Вода. Просто вода? Святая вода. Святая вода. Неправильно. Что еще? Святая вода. Уже было сказано, что это недокладно. Сумная вода. Сумная вода. Ну, это уже ближей правды. Грустная. Это то самое, что сумная. Ближей правды. Радостная вода. Радостная вода. Так само близко правды, але я хочу докладный отказ. Сомнительная вода. Сомнительная вода. О, нет, это не сомнительная вода. Калі гэтая вода ідзе, то тады нема ніякіх сумнів. Сумная и радостная. Ужо было сказано, і гэта не зусім так. Ведаеце, што гэта? Добра. Можа, дарослыя маюць якую ідэю? Што гэта за вода?
Усе мы вельмі добра знаёмыя з гэтай вадой. Вода эмоцый близко, близко. Добра, уже не буду вас мучать. Живая вода, ну так само и она оживляет. Это мои слезы. Слезы. Ну, ведаеце, калі мы плачем, слезы. Это такая вода, которая тече з наших вачэй. И вот гэтая вода, это мои слезы. Верите мне? Ну и правильно, что не верите, конечно. Это не мои слезы, але гэта вода, которая символизует мои слезы. Ведаеце, у Святым Писании, у Библии, есть такие тексты, которые называются псальмы. Псальмы – это текст, вось мы, например, цяпер, падчас святой імшы яго чулі. Один текст мы читаем, а потом спеваем, а потом читаем. И вот той текст, который мы спеваем, это и называется псальм. И их есть вельмі шмат у Святым Писании. Кожны мае свой нумар. Так вот, у псальме номер 56 есть такие слова. Эта информация так само будет важная и для бацькоў, и для дорослых, тому уважливо слухайте. Там есть такие Божие слова, что Пан Бог, Он збирает наши слезы у начиния. Начиnie это по-русски сосуд. Пан Бог збирает наши слезы у сосуд. Чему он это так робіць, я вам патлумачу крыху пазней. А теперь хочу запытаться вас. Это мои слезы. Скажите, а вы калі-небудзь у жыцці плакали? Ну, например, поднимите руку, ці было нечто такое. Хтосьці хутка бег, альбо гнал народы, и завалился, и моцно ударился, и заплакал. Было такое калі-небудзь? Было такое. Со мной здаралася, не ведаю, я дзіўна, што з вами гэта не здаралася. Ну, добра, симуляция. Добра. А, например, такое, что ты стараешься нечто вельмі зрабіць. Например, вельмі стараешься вучыцца, а тут раз и атрымаў. Якая найніжэйшая адзнака цяпер? Двойка, тройка? Кол, и раз, и кол атрымаў по контрольной працы. И стало вельмі сумно, и по этой причине заплакал. Ці бывает такое? У кого бывает? Поднимите руку. Так много вас колы отрымливает? Не, это жарт, я ведаю. Ну, але бывает. Бывает, и не трэба колу. Бывает четверку ці пятерку. Атрымаешь, и уже сумно. А ці бывало нечто такое, что ты застаўся у хаце один, и нема дорослых, а уже темно, и нават трошки страшновато, и настолько сумно, что взял и заплакал. Бывает такое? Не бывает такого. Ну, правильно, не бывает, когда есть компьютер, правда? Мы ніколі не одни. А, например, ці бывает такое, что мы кагосьці убачили, что ён плаче. Так вельмі плаче, вельмі болюче. И тады мы так само разом с ним заплакали. У вас такого не бывало? А у меня, ведаеце, бывало нечто такое. Я у дзяцінстве вельмі любил гулять у хоккей. Кто гуляет в хоккей? Кто не гуляет в хоккей? У вас же у Лидии есть их клуб хоккей. О, есть один хоккеист, добра. У настольный хоккей. Но я там гулял у сапраўды. И ведаеце, падчас аднаго матча мне хлапец вельмі моцна даў так клюшкой по зубам. Вельмі моцна, с размаху. И выбил мне 2 зуба. И губу разбил, и нос разбил. И так было болюче, что я вельмі моцна заплакал. Ну и пошел с пляцовки до хаты, плачучы. А так само гулял мой брат родный, он трошки молодший. И як ён убачыў, что мне стало болюче, и что я так моцна плакал, и он так само, я памятаю до сённяшняга дня, ішоў побач со мной и плакал, тому, что я плакал, и тому, что мне было болюче. Але ведаеце, я рассказываю вам это тому, что нема таких людей, которые ніколі не плакали. Нема таких людей, которые не проливали слезы. Розные бывают причины, але люди, кожный человек проливает слезы. Когда только рождается, уже плачут. Правильно. Человек одразу с плачем приходит на землю. Это правильная заувага.
А скажите мне, калі ласка, а, напрыклад, а пан Езус плакаў калі-небудзь ці не? А калі ён плакаў? А вось цяпер, сёння, мы чыталі фрагмент Евангелия, Бібліі. Вы зафіксировали, пра што гэта была гісторыя? Ці так, мимо вушэй пропустили? Да, пра што? Пра што гэтая гісторыя была? Ну, там одного человека похоронили, он 3 дня лежал там в гробу, и Иисус заплакал, и он вельми любил этого человека. А гэтага чалавека звалі як? Лазарь. Лазар. А гэты чалавек прыходзіўся Езусу кім? Кім ён быў для Езуса? Ён быў, не дзядзя. Ён быў яго любімым сябрам. И ты правильно сказала, як тебе зовут? Алиса, что сябра захварэў и памер. И Езус, калі прыйшоў, а прыйшоў ён тады, калі ўжо Лазар памер, ён убачыў, што сестра Лазара Мария, яна горка плачыць. І вось па гэтай прычыне Езус, калі убачыў, што яна плачыць, то ён таксама заплакаў. І ведаеце, звярніце увагу, вось у нас у жыцці здараецца, што мы па розных прычынах, як ужо казалі, можам плакаць. Але плачам заўсёды, калі нам прыемна ці непрыемна. Ну, перш за ўсё мы плачам, калі нам непрыемна. І ведаеце, Если приемно, то только от радости. то толькі ад радасці. І ведаеце, калі нам непрыемна, і калі мы плачам, то паглядзіце, які наш Пан Бог, Езус Христос. Ён, па-першае, заўсёды гэта заўважае. Нават калі іншыя людзі, ніхто не бачыць, Езус Христос заўсёды гэта бачыць. Калі нам балюча, Езусу Христу таксама вельмі балюча, і ён нам спачувае. Калі мы плачам, Езус Христос таксама з намі разам плачыць. Але не толькі плачыць. Ён нашыя слёзы збірае у сасуд. Ён нашыя слёзы збірае у начынне. А што гэта значыць? Канешне, гэта такі вобраз, што нашыя слёзы збірае у начынне. Скажыце, калі ласка, вось у сасуды мы збіраем тое, што дарагое, ці тое, што зусім не гадзіцца ні на што? Мы збіраем тое, што дарагое. Напрыклад, у сасудах мы трымаем лекі. Праўда? Чаму? Таму што яны вельмі дарагія, яны карысныя, трэба імі лячыцца. У сасуды мы збіраем добрыя напоі, каб потым іх у нейкім моманце